істэрыцы. Цяпер дыктатар пагражае жорстка разабрацца з тымі, хто, толькі ўдумайцеся, крытыкаваў улады за разбурэнне народных мемарыялаў забітага Рамана Бандарэнкі. А карнік Александр Барсукоў, які займае пасаду інспектара па Менску, кажа беларусам: ніхто ні з кім не будзе цырымоніцца, і любое ўмяшанне ў навядзенне парадку ў дварах скончыцца крымінальнаю справаю. Вы глядзіце Белсад, з вами Віталь Бабін. Цягам гадзіны будзем казаць пра галоўнае за гэты аўторак. Запрашаю. Зачем в Минске создавать мемориалы под видом кладбищ? Народ недоволен. Нужна смена власти. Буду змагацца до конца з гэтым крывавым рэжымам. Таких моментаў яшчэ не было, каб пратаколы змяняліся падчас судовых працэсаў. Надалей таксама працаваць настолькі ж добра, як да гэтага было, таму вось лепш далучыцца да стачкі. Разумеешь, тады под твоими ногами крысаны некому стоять. Pour la démocratie, la justice et la liberté, vive le Bélarus. Многія гледачы пыталі падчас нядзельнага эфіру, што сталася з нашай журналісткай Кацярынай Андрэевай, якая правяла выбітны стрым з плошчы пераменаў. Як аказалася, Кацю разам з яшчэ адною нашаю калегаю Дар'яй Чульцовай затрымалі ў кватэры спецназаўцы, якіх набегла ажно 10. Дзверы выламалі. Потым быў пастарунак, дзе Кацярыне стала блага, яна страціла прытомнасць, пасля чаго яе адвезлі ў шпіталь. Там рэкамендавалі пасцельны рэжым, аднак карнікі, незважаючы на рэкамендацыі дактароў, вывезлі журналістку назад у пастарунак, а пазней даставілі на Акрэсціна. Сёння суддзя Вольга Няборская пакарала нашых адважных дзеўчын 7 сотнямі арышту кожную за ўвага удзел у акцыі пратэсту каля плошчы пераменаў. Ганебную і сфабрыкаваную справу супраць нашых каляжанак абмяркуем з адказным за кадры на Белсаце з Дмітром Ягоравым. Вітаю. Віталь. Зміцер, як ввогуле можна каментаваць сённяшнія прысуды нашым журналісткам? Каментаваць увогуле тое, што адбылося цяжка, гэта чарговая фальсіфікацыя, як ты слушна сказаў. Ну, адзінае, што цешыць, што гэта не 15 сотняў, бо мы рыхтаваліся ажно да такога пакарання за злачынства, якога не было. Вось. І вельмі прыкра, што Каця застаецца за кратамі разам з Дашай, і агулам на сёння 5 нашых калегаў яны ў ізалятарах. Ну, Каця і Дар'я рабілі гэты стрым з плошчы пераменаў. Фармуліроўка такая ўжо звыклая, удзельнічалі ў акцыі пратэста. Чаму так моцна зачапілі сілавікоў гэтыя кадры? Бо хіба што любы мог, хто там з кватэры здымаць на тэлефон, выкладваць гэта ў тэлеграм, аднак узяліся. Ну так, але не ў любога блогера, не ў любога беларуса ёсць такая аўдыторыя, як у Белсата. Так, нас глядзяць, у той момант нас глядзела да 50 000 чалавек адначасова. Мы транслявалі гэтыя кадры, паказвалі на ўсю Беларусь, кожны мог пабачыць. Гэта толькі на Ютубе 50 000, яшчэ ёсць там сацыяльныя сеткі і так далей. Кацярына вельмі адважны, такі смелы наш рэпарцёр, адна з лепшых рэпарцёрак Беларусі. Вось апрача гэтага эфіру, які ўжо, напэўна, увайшоў у гісторыю, шмат цікавых, адбітных, такіх выбітных рэпартажаў зрабіла. Апрача гэтага Кацярына і займаецца расследаваннямі. Давай, можа, нагадаем разам, чым Каця вядомая, апрача таго, што усе нашыя гледачы перажываюць за яе. Ну, паслухай, акрамя стрымаў, на якіх яна
паўсюль практычна ёсць, і стрымы на выбары мы памятаем, як Каця іх вяла таксама з іншымі калегамі. Таксама расследаванні, пра якія ты гаворыш, які яна робіць разам з Ігорам Ілляшом, гэта, напрыклад, як Беларусь гандлюе з ДНР і ЛНР, так званымі рэспублікамі. Яна робіць разам з Ігорам расследаванні пра наймітаў беларускіх, якія ваююць на баку баевікоў прарасійскіх на Донбасе. І ўсё гэта, конечно, не магло падабацца сілавікам і тым, хто курыруе вось гэтую ўсю дзейнасць. Сама прачакаць затрымалі Дар'ю Чульцову, якая разам з ёй працавала. Што можна сказаць пра нашу адважную дзяўчыну у плане ейнай прафесіі ў нашым рэчышчы і, канешне ж, працы на Белсаце? Ну, Дар'я таксама з тых асобаў, з тых белсатаўцаў, якімі мы ганарымся мы шмат кім. Вось і Даша у іх ліку, яна такі прафесіянал і вельмі, яна можа працаваць як журналіст, так і як аператар. І гэта вельмі ценная якасць для тэлебачання, бо калі чалавек разумее і так, і як хто працуе, як там працуе, па якіх законах, якія правілы, якія файныя штукі. Вось. І Даша таксама, паглядзі, яна бесстрашная, таксама яна разам з Кацяй туды ішла. Я разумею, што кожны разумеў, што да іх могуць уламіцца. Так? У пэўным сэнсе гэтага чакалі нават. Так? Заўсёды спадзяваліся на лепшае, але ішлі, таму што гэта іх праца. Гэта натуральна. Кажучы вось пра тое, што шмат каго сёння асуджаюць вось на сотні, заўважная практыка таго, што журналістаў, якіх раней, магчыма, каралі штрафамі, яны ўсё адно выходзілі і працавалі далей у поле. Відаць, што проста улады змянілі тактыку для таго, каб не забяспечыць карцінку, напрыклад, у наступную нядзелю. Абсалютна. Задача такая, каб абрубіць карцінку Белсату, абрубіць карцінку фотаздымкі, магчымасць рабіць нейкія рэпартажы абсолютно для ўсіх незалежных СМІ, бо ўлады разумеюць, што незалежная інфармацыя іх дабівае. Так, у гэтым сэнсе. Для іх гэта пагроза не меншая за пратэсты. Зміцер, таксама ёсць вось такая пакуль што супрацьлеглая інфармацыя адносна пагрозы крымінальным артыкулам у адносінах да Кацярыны Андрэевай. Штосьці пра гэта, магчыма, вядома? І пакуль мы не можам казаць дакладна, ці Кацярына будзе фігураваць на 100% як падазраваная асоба ў гэтай справе, але я ведаю, што агулам зараз 4 нашых калегаў, якія вось акурат па справе пра вось гэтай масавай беспарадкі праходзяць як падазраваны. І гэта журналісты, то бок зразумела, што ні ў якіх беспарадках не ўдзельнічалі, не падрыхтоўвалі іх, яны проста рабілі сваю працу. Як, на твой погляд, вось міжнародныя журналісцкія арганізацыі, якія, дарэчы, ўжо заўважылі гэтыя рэпрэсіі, і гаворка шла, канешне, пра Кацярыну Андрэеву, як яны могуць дапамагчы нашым калегам? Ці, можа быць, гэта нейкія акцыі салідарнасці? Ці, магчыма, яшчэ нейкія формы пратэсту супраць пераследу журналістаў у Беларусі? Вось, насамрэч, на маю думку, тут міжнародная супольнасць акурат не шмат чаго можа зрабіць, каб дапамагчы менавіта нашым журналістам. Так? Безумоўна, нам патрэбная падтрымка, нам патрэбная вось гэтая салідарнасць, гэтыя заявы на міжнародным узроўні, гэты ціск на цяперашнія ўлады, але найбольш вартасная дапамога для нас гэта ад беларусаў. Так? Калі беларусы бачаць, што ёсць журналіст Белсата, які вядзе стрым, ці здымае нешта, яго хочуць затрымаць, як яны яго бароняць, такое ўжо было не раз, но вось гэта цяжка нават ацэніць. Ці можам мы, напрыклад, у якасці, напрыклад, ты мог бы звярнуцца і да саміх нашых гледачоў у гэтай сітуацыі, і да сілавікоў, што б ты б хацеў ім сказаць вось з нагоды гэтых затрыманняў і пераследу? Да сілавікоў, я думаю, што няма сэнсу асабліва звяртацца, бо мазгі, на маю думку, мазгі ў іх прамытыя. Адзінае, што хай пачытаюць, што такое ілюстрацыя, што гэта значыць і што іх чакае ў будучыні. Рана ці позна іх гэта настигне, бо калі Лукашенко уцячэ сваім блізкім акружэннем, яны застануцца жыць у Беларусі, яны нікуды не дзенуцца. Мне падаецца яшчэ, што вось Кацярыну забралі вось спецназаўцы яшчэ таму, што падчас эфіру яна сказала такую фразу, што што б вы не рабілі і як бы вы не абрубалі нам інтэрнэт, а быў жа момант, калі правадны інтэрнэт на плошчы Пераменаў пачаў храмаць, скажам так, кульгаць, усё адно мы гэтыя кадры здымем і пакажам.
Ну, безумоўна, затрымалі не за гэтыя словы, але Каця вось тады сказала сутнасць нашай працы, так? Колькі б нам не перашкаджалі, колькі б нас не саджалі, не штрафавалі, не затрымлівалі, ну, мы будзем працягваць нашу працу, бо дзеля таго існуе Белсат. Дзякуй вялікі табе за гэты аповед. Зміцер Ягораў, адказны за кадры на Белсаце, размаўлялі пра рэпрэсіі супраць нашых журналістаў белсатаўцаў. Ну, гаспадарства толькі за сёння да агульнанацыянальнага страйку афіцыйна долучыліся 9 чалавек з Беларуськалію, беларускага металургічнага заводу, нафтану, холдынгу «Пасад» і будтресту нумар 3. А на горадня Азоце, незважаючы на запалохванні, звальненні ды іншы ціск, афіцыйна ў спісе ўдзельнікаў стачкі ўжо 35 асобаў. Гарадзенец Андрэй Баканаўскас, які заявіў пра стачку 15 лістапада, распавёў нам, што стала апошнюю кроплю для такога рашэння. Таксама працаўнік падзяліўся інфармацыяй пра паводзіны штрайкбрэхераў, якія приехали з іншых заводаў. Давайте послухаем. Смерть Романа Бондаренкі і тое, што пасля гэтага было у нас у Гродні у нядзелю разгон гэтай мірнай мітынга. Каля фары Вітаўта, калі людзі сабраліся, гэты мемарыял зрабілі, кветкі прынеслі, лампадкі. А потым усё гэта проста сабралі і на сметнік выкінулі. Лічу, як гэта можна такое рабіць. Ну і, ведаеце, мяне выхоўвалі быць чалавекам неабыякавым, таму не магу проста я надалей таксама працаваць настолькі ж добра, як да гэтага было, таму лепш далучыцца да стачкі. Прыехалі да нас штрайкбрэхеры. Нават у нас у цэху ёсць 2 чалавека, я ведаў. Хіба адзін з нафтана. Была такая сітуацыя, што ўжо, хіба гэта быў другі ці трэці дзень, калі гэтыя штрайкбрэхеры прыехалі, і ўжо некалькі чалавек на прахадной нашага прадпрыемства папаліся з перагарам. Таму не буду гаварыць пра ўсіх, але хіба частка з гэтых штрайкбрэхераў не самыя добрасумленныя людзі на тых прадпрыемствах, адкуль іх адправілі. Тым часам Лукашенко гуляе ў добрага цара. Спачатку заклікаў адлічваць нязгодных студэнтаў, цяпер прапануе іх вярнуць. А падапечныя ўжо і пабеглі выконваць загад дыктатара. Дасылаюць смс-кі адлічаным студэнтам, маўляў, прыйдзіце, абмяркуем вашае аднаўленне. Так ці інакш, у Міжнародны дзень студэнта ўлады пастанавілі зрабіць падарунак непаслухмяным навучэнцам. Ці ёсць нагода для святкавання? Пагаворым з адлічаную студэнткаю Менскага дзяржаўнага лінгвістычнага універсітэту Тацяною Болтуць. Вітаю вас. Добрый день. Татьяна, ці приходила вам такая смс-ка? Нет, мне не приходила такая смс-ка. Я даже не представляю, как я буду реагировать, если мне такая смс-ка придет. Насколько я знаю, такое приходило только студентам Белорусского государственного медицинского университета. Але ўсё ж таки, калі прыйдзе такая смс-ка, ці пойдзеце паразмаўляць з адміністрацыяй вашай ВНУ? Я даже не знаю. Я бы, наверное, сходила, потому что, хотелось бы уточнить, почему, собственно, меня отчислили, почему отчислили других ребят. Я приходила просить докладную записку у своего декана, когда я уже получила приказ об отчислении. Там было написано, что вы отчислены на основании докладной записки вашего декана. Я приходила попросить, но мне ее не предоставили, насколько я знаю, не предоставили никому из защитных студентов ИНЯЗа. Я бы, наверное, сходила. Не знаю, решилось бы что-то, ради интереса, наверное. Тетяна, сёння Міжнародны дзень студэнта. Вось нашыя студэнты сёлета заявілі сябе як адважныя, мужныя. Яны заявілі пра сваё стаўленне да сітуацыі ў краіне. За якім настроем вы святкуеце ці святкуеце ўвогуле гэты дзень? Я только что пришла с работы, поэтому, по сути, я еще ничего не праздновала. Я даже не собираюсь праздновать.
потому что для меня это какой-то траурный день. Столько студентов было отчислено, столько студентов сидит. Из моих знакомых достаточно ребят, которые пострадали, которые отчислены были, которые сидели. И, праздновать это я не вижу смысла, особенно сейчас, в таком положении, в котором находится наша страна. Тем не меньше... Тем не меньше... Вы, простите, пожалуйста, если бы это было хорошо, наверное. Тым не менш, зычым вам поспеху, усяго найлепшага і ўсё ж такі, нягледзячы на тое, што вас адлічылі, гэтае адлічэнне назваць законным, не выпадае. Дзякуй вялікі. Тетяна Болтуць, студэнтка МДЛУ, якая ўжо адлічаная за ўдзел у акцыях пратэсту, была з намі на відэасувязі. Сёлета, нягледзячы на гэты беспрэцэдэнтны ціск і рэпрэсіі з боку ўладаў Беларусі, нашы студэнты сапраўды паказалі рашучы пратэст. Дыктатуры падтрымалі беларускіх навучэнцаў студэнты еўрапейскага каледжу, установы, дзе вучацца будучыя дыпламаты з мноства краінаў. Відэазварот да беларусаў ужо цяпер вашай увазе. Українці солідарні з білорусами. Ми разом з вами. Живе Білорусь. Deutschland unterstützt das freie demokratische Belarus. Lang lebe Belarus. Je soutiens la Biélorussie libre, souveraine et démocratique. Vive la Biélorussie. O povo português está com a Bielorrússia. Long live Belarus. Pour la démocratie, la justice et la liberté, vive le Bélarus. Todo mi apoyo al pueblo bielorruso. Sois un halo de esperanza para la democracia universal. Suport al poble de Bielorússia en la defensa de la democràcia i dels drets humans. Visca Bielorússia, long life Belarus. Nous sommes très admiratifs de la lutte de Madame Tsikhanouskaya et du peuple bélarusse. C'est un exemple de lutte pacifique pour la démocratie. Et pour ça, je veux dire, vive le Belarus. Puno podrške i ljubavi Srbije za našu braću u Belorusiji. Živela Belorusija! Da žive Belarus! We are all rooting for you guys. Keep on being strong. Ogni giorno noi studenti riflettiamo sull'importanza della democrazia, i diritti umani e lo Stato di diritto. Volevamo ringraziare il popolo bielorusso per il coraggio che ha dimostrato negli scorsi mesi durante queste manifestazioni pacifiche. Bielorrusia libera. Le deseo mucho ánimo al pueblo de Belarus que está luchando por sus derechos políticos y expresarle mi apoyo en este inicio de huelga general. Viva Belarus, viva la democracia. Dear Yves, I went to Belarusia. Chasten Erev. En Belarus, Gobra. Contre la dictature de Loukachenko, nous soutenons les Bélarusses. Lidici diktatörlüğe espişkirdiye berhadana gele Belarusya. Jinji azadi herbici Belarusya. Desde España apoyamos la libertad y la democracia de Belarus. Stay strong, stay proud. Long live a free Belarus. Vous êtes une source d'inspiration pour ceux qui se battent pour la liberté en Europe et partout dans le monde. Tenez bon les héros. Et vive le Belarus. Увесь світ солідарний з Білоруссю. Разом ми моцні. І разом ми переможемо. Ось такое прыемнае відэо і адначасова урок замежных моў. А мы вяртаемся у сталіцу. І тут, канешне ж, у цэнтры ўваги Новая Баравая, мікрараён. Раптам узніклае гаротнае становішча. Новай Баравой з адлучэннем вады трывае трэці дзень. Афіцыйна праз пашкоджанне засаўкі ў адным з калодзежаў магістралі падачы вады ў раён. А сёння яшчэ, напэўна, час знікала і ацяпленне. Неабыякавыя мінчукі з усяго гораду падвозяць ваду пацярпелым, а суседзі з найбліжэйшых дамоў, дзе вада ўсё ж ёсць, запрашаюць да сябе. Больш за тое, створаны чат, дзе мінчукі прапаноўваюць разнастайную дапамогу жыхарам жылога комплексу, нават запрашаюць пажыць некалькі дзён. Насельнікі Баравой лічаць, што гэта брудная танная помства ўлады за іхную грамадзянскую пазіцыю, рэгулярнае вывешванне нацыянальных сцягоў і штодзённыя вечаровыя імпрэзы. Давайте послухаем, что говорят потерпелые. Я живу на другом конце Минска, у меня коллега здесь живет недалеко. Я узнал, куда можно везти, там у него спрашивал.
А так вообще, ну все знают про информацию, что здесь нет воды, что 15 тысяч человек сейчас без воды, сейчас вроде как даже без отопления. Это ужасно, поэтому я считаю, как летом все минчане организовались, самоорганизовались и помогали друг другу, так и сейчас нужно делать то же самое. Муж ходил, а тут вот мне пришлось, потому что муж поехал по делам, и вот пришлось, раза 3 хожу, вот, потому что детей нету, дети в садике, поэтому нам особо с ним двоим покушать приготовить чуть-чуть, так бытовые, что называется, проблемы решить. Вентили, закручивающиеся, откручивающиеся, они просто так не слетают. То есть их руками откручивают, закручивают, они для этого приспособлены. Его не может сорвать давлением. Если это давление, то там, в этом помещении, где идут трубы, там бы уже давным-давно была вода. Говорят опять, что какие-то пробы воды. Вот. Подождите, через 2 часа появится. То есть 2 часа проходит, мы звоним, через 2 часа не появляется вода. Я уже перестала звонить туда, потому что уже не поднимают. Мне куча людей пишет, предлагает помыться, предлагают привезти воду, предлагают пожить какое-то время. Очень приятно. Ситуация с коммунальными послугами, забезпеченням водою, Борової, відавочна, має політичний контекст, менавіта глядячи по тим, як вона розвивається. Менавіта, як улады поводять себе в адносінах до гэтай праблемы, як яны адказваюць на звароты патрабаванні жыхароў, дае падставы меркаваць, што гэты фактор можа быць рашаючым у дадзеным выпадку. Таму што там реально тэхнічных праблем так толком и не агучили. Тому такая плюс еще зараз с горячей водой, с затоплением перабои. Это все подштурховывает такой думки. Як вынік, чым мацнейшыя рэпрэсіі, тым, на жаль, большая хваля эміграцыі беларусаў. Тым, хто апынуўся ў складанай сітуацыі, дапамагае фонд «Пагоня». Якім чынам, запытаем ужо зараз. З намі ў студыі Інга Судзілоўская. Вітаю вас. Здравствуйте. Прежде всего, я расскажу немножко, что такое благотворительный фонд «Погоня». Это польская фундация, которая действует с 15 октября. Фонд «Погоня» на сегодняшний день реализует 2 проекта. Это проект «Погоня Шелтер» и «Погоня Студенты». Я являюсь координатором «Погоня Шелтер». Что мы делаем в рамках нашего проекта «Погоня Шелтер»? Мы занимаемся плановой и экстренной эвакуацией людей, которые находятся под репрессиями в Республике Беларусь. Что мы понимаем под репрессиями? Репрессии – это прежде всего уголовное преследование по политическим мотивам и любой прессинг также по политическим мотивам. Кроме того, мы занимаемся людьми, которые пострадали от действий силовиков незаконных. Которых сбили? Конечно, сбили конечно. Людей, альбо... У нас есть 2 критерия, по которым мы работаем, то есть по которым мы рассматриваем заявки. Это, конечно, верификация факта репрессий. И обязательно у нас такое пожелание было, и наше, и польские коллеги нас также поддержали. Мы сохраняем... мы оказываем помощь гражданам Республики Беларусь, которые не переходят в статус беженца. То есть мы сохраняем граждан Беларуси для Беларуси. Інга, а у чым галоўная дапамога? Гэта трансфер гэтых людзей з Беларусі, перавозка, што яшчэ? Шелтер. Кроме того, мы занимаемся визовой поддержкой, мы занимаемся страхованием этих людей, размещением в безопасном пространстве, потому что на сегодняшний день, поскольку люди не беженцы, то есть некоторые предполагают возвращаться назад в Республику Беларусь, поэтому мы организовываем безопасное пространство для их пребывания, чтобы они могли прийти в себя, получить какую-то психологическую помощь, и иногда медицинскую помощь. Те, которые остаются на долгий термин из-за уголовного преследования, здесь, конечно, немножко включаются другие механизмы, потому что тогда уже запускается программа по интеграции, то есть они изучают польский язык обязательно. Плюс у нас есть модули по гражданскому образованию и по получению каких-то дополнительных специальностей, которые помогут им социализироваться в новых условиях и где-то как-то даже заработать в условиях дистанционной работы. Інга, хто до вас звертаўся, может быть, самые такие яскравые прыклады, калі потерпели люди, и вы оказывали им допомогу? Смотрите, на сегодняшний день у нас
в разработке 30 кейсов, то есть это те люди, которые уже готовятся на перемещение в шелтер. Они у нас поделены на 3 коридора. Вот первый коридор у нас уже завтра получает визовую поддержку, и к концу недели они уже прибудут сюда. Мы в целях безопасности не можем разглашать имена и фамилии людей, но я думаю, что кейсы этих людей, в принципе, могут вполне принять участие в запуске механизма универсальной уголовной юрисдикции за преступление против человечности. А скажите, а хто вам допомагає ось у фонді? Это белорусские громадяне, польские громадяне, ты? У нас, получается, польская фундация. Коллеги польские, они нам помогают, во-первых, в юридическом оформлении они нам очень помогли, они нам помогают личными контактами, где-то финансовые делают вливания. Но, в общем-то, пока мы держимся на собственных инициативах, собственных финансах, конечно, нам нужны финансы. Профинансировать нас можно на сайте Погоня.орг, там же можно подать заявку. Скажи, калі ласка, а як можна атрымаць гэтую дапамогу? Вось менавіта праз сайт нейкую форму трэба запоўніць? Да, там есть форма, согласно которой мы делаем верификацию. Для верификации у нас есть база, которой мы располагаем и которую нам любезно предоставил Международный центр гражданских инициатив «Наш дом». То бок, як разумею, вы проводите верификацию на предмет того, ці пацярпеў чалавек. Да, то есть факт репрессий должен быть подтвержден, разумеется, потому что тема верификации на сегодняшний день, я считаю, очень актуальна, потому что у нас был такой разговор очень интересный с инициативами волонтерскими Польши, которые оказывают помощь беженцам. И вот вопрос верификации людей, которые заявляют себя беженцами, он стал очень остро на сегодняшний день. Дзякуй вам вялікі за тое, што вы робіце, і дзякуй вам вялікі, што прыйшлі сёння ў нашу студыю. Спасибо. Інга Судзілоўская, прадстаўніца фонду «Пагоня», была нашым госцем. А тым часам мінула 100 дзён з пачатку пратэстаў у Беларусі, і людзі ўсцяж усё адно выходзяць на вуліцы, выказваючы нязгоду з вынікам прэзідэнцкіх выбараў і непамернаю жорсткасцю Лукашэнкі ў стаўленні да сваіх бяззбройных суайчыннікаў. Але якая перспектыва мірных акцый? Як доўга яны яшчэ працягнуцца? І ці вы асабіста гатовыя браць удзел у іх? На гэтую тему наши корреспонденты поразмаўлялі з жыхарамі беларускай столицы. Конечно, я готов. И насчет сколько это протянется, очень сложно сказать. Что-то происходит, но информации очень мало, поэтому предполагать трудно. Но, скажем, смотрим в будущее с хорошим настроением. Мне кажется, будет это все долго, просто пока не будет успех. Готов ли я? Готов. Я скажу то, что я не готова участвовать в протестах, так как я считаю, что в целом для меня это небезопасно. Так как я иностранка, я просто приехала учиться и была максимально удивлена, когда увидела, что в воскресенье центр, весь этот прекрасный город просто огорожен максимально, ничего нельзя было увидеть, посмотреть. Я, конечно, готова и буду змагаться до конца с этим кровавым режимом. Наколькі гэта зацягнецца, не могу нават уявіць. Цяжка сказаць. Я спадзяюся, што ўсё ж такі эканоміка даб'е Лукашэнку. Зімой, я думаю, пачнецца крызіс і просто скончыцца грошы на ОМОНовцаў. Я думаю, што еще доўга будуць. Тому што ж кіраўніцтва не ідзе на дыялог. Я думаю, что протесты не остановятся, они будут только нарастать. А ближе к весне это уже будет максимальный, мне кажется, срок, когда наша победит. 26 лет – это большой срок, поэтому так просто, я думаю, не сдадутся там. Ну а мы будем, естественно, участвовать активно, и я думаю, тоже сдаваться не будем. Як ви думаєте, як ще довго будуть протягуватися протести? До победы! До победы! Главная причина протестов не изменилась. Лукашенко украл выборы, продолжается насилие, убийство, избиение. Как можно не продолжать? Буду я принимать участие или нет? Скажу вам честно, да. Потому что этот беспредел терпеть нельзя. Ни в каких случаях. Что мое поколение, 21-е поколение Z, не считает это каким-то супер крутым, что люди выходят на мирные протесты и их бьют. Мирные протесты, они должны быть обязательно. Люди должны высказывать свою гражданскую позицию, потому что так жить и молчать уже невозможно.
Ну што, спадарства, а цяпер да гісторыі таго, як рэпрэсуюць усіх нас і тых, хто трапіў пад дэпрэсію ўладаў, гэтым разам навукоўцы. Адразу некалькім працаўнікам Інстытуту гісторыі Акадэміі навук не падаўжаюць кантракту. Сярод іх і старэйшая навуковая працаўніца Кацярына Крывічаніна. Вітаю. Добрый день, Виталий. Катя, адразу хацеў бы падзякаваць за смеласць і грамадзянскую пазіцыю. Ведаю цябе вельмі даўно і таксама бачу, што ты прымала актыўны ўдзел у супрацьстаянні гэтай дыктатуры. Дзякую вялікі ўсім супрацоўнікам Інстытуту гісторыі, табе асабіста. Хацеў бы на пачатку папрасіць агучыць гэтую асабістую гісторыю, па якой прычыне не працягваюць кантракту з табой. Ну, увогуле, конечно, сказаць это ў некалькі словах вельмі цяжка, таму што гісторыя нашага супрацьстаяння з адміністрацыяй Інстытута гісторыі, кіраўніцтвам Акадэміі навук бярэ свой пачатак з 14 жніўня, калі супрацоўнікамі Інстытута гісторыі быў прыняты зварот да ўладаў, скажем так, у якім мы выказвалі недавер агучаным Цэнтральнай выбарчай камісіі вынікам выбараў, таксама з асуджэннем таго гвалту, які быў развязаны пасля выбараў, і з патрабаваннямі, у якіх мы гаварылі пра тое, што неабходна вярнуць законнасць і дзеянне Канстытуцыі. Мы гаварылі пра тое, што трэба вызваліць усіх затрыманых і палітзняволеных, і шмат чаго іншага. І таму з гэтага часу, з гэтага дня, з 14 жніўня, калі, дарэчы, мы напісалі і ліст аб палітычнай сітуацыі на імя старшыні Федэрацыі прафсаюзу Беларусі Міхаіла Орды, з патрабаваннем выказацца адносна падзеяў, адносна гвалту і, скажем так, з нашым меркаваннем таго і пазіцыі таго, што ў выніку, калі такая заява не будзе прынята ад ФПБ, мы распачынаем працэс выхаду з Федэрацыі прафсаюзу Беларусі. Падпісалі гэты ліст я, як старшыня прафсаюза Інстытута гісторыі, і мой намеснік, ужо добра вам вядомы, гісторык, геральдыст Алексей Иванович Шаланда. Ну, а вось намеснік дырэктара Інстытута гісторыі Вадзім Лакіза ў інтэрв'ю нашай Ніве кажа, што ніякіх палітычных рэпрэсіяў няма, і ваше звальненне гэта ўсё рэарганізацыя дзелаў. Што можна на гэта сказаць? Я магу сказаць так, сваё меркаванне, маё перакананне, што зразумела, што гэта палітычныя рэпрэсіі. Справа ў тым, што пасля 14 жніўня мяне неаднойчы запрашалі на размовы дырэктар інстытута, намеснік дырэктара інстытута, кіраўнік аддзялення гуманітарных навук, значыць, кіраўніцтва галіновага акадэмічнага прафсаюза, таксама прэзідыум Нацыянальнай акадэміі навук, з тым, што сыходзь з пасады кіраўніка прафсаюза, прапаноўвалі мне напісаць заяву па пагадненні бакоў, на што я адмовілася і сказала, што я звальняцца па ўласным жаданні не буду. І таму, ну, гэта зразумела відавочна, і не толькі са мной вяліся такія размовы. І скажу так, што падпісалі заяву, дарэчы, я б хацела вельмі важным адзначыць, палова супрацоўнікаў Інстытута гісторыі. Гэта пэўная такая асаблівая сітуацыя у Акадэміі навук. Я не раблю тут рэкламу нашаму калектыву, нашым людзям. Вось такой падтрымкі ні адна акадэмічная установа не мела. І таму зразумела, што мы былі з асаблівай косткай у горле. Вось, і заўсёды выходзілі на акцыі, заўсёды нас выклікалі, нам пагражалі, што мы падпісалі гэту заяву. Дарэчы, 6 чалавек свае подпісы ў выніку адклікалі. Калі ўсё ж такі гэтая палова супрацоўнікаў, якія падпісалі гэты зварот, будуць звольненыя таксама, як і ты ў тым ліку, ці будзе ісці гаворка ўвогуле пра ліквідацыю цэлага Інстытуту гісторыі? Бо, напрыклад, той жа ж Вадзім Лакіза заяўляе, што такой гаворкі не ідзе.
Ну, я скажу вам так, что с профсоюзом, с профсоюзнай арганізацыяй згодна з працоўнаму заканадаўству наймальнік абавязаны абмяркоўваць пытанні рэарганізацыі ў тым ліку. З намі гэтых пытанняў не абмяркоўваюць, не лічаць гэта патрэбным. Аднак мы заўсёды чулі пра тое ад кіраўніцтва іншых інстытутаў, нашых калег з іншых інстытутаў, што мы чуем пра інстытут гісторыі, што вас будуць ліквідоўваць, так як вы найбольш гучныя, вы найбольш актыўныя. І справа ў тым, што ў нас зараз пры Вадзіме Леанідавічы адбываюцца пастаянныя нарады. І быў такі вучоны савет месяцы паўтары таму назад, калі паставілі пытанне аб рэкамендацыі вучоным саветам Вадзіма Леанідавіча на пасаду дырэктара Інстытута гісторыі. Я задавала ему пытанне: Вадзім Леанідавіч, вы вось як будучы, напрыклад, кіраўнік інстытута, што вы скажаце пра рэарганізацыю, і будзе гэта рэарганізацыя ўнутранай, або будзе гэта рэарганізацыя знешняй? На што Вадзім Леанідавіч мне публічна пры сведках сказаў: дай Бог, каб гэта была толькі ўнутраная рэарганізацыя. Это словы Вадзіма Леанідавіча. Кацярына, вось кажучы пра тое, што кіраўніцтва не ідзе з вамі вось на такі дыялог, аднак усё ж такі гэта інстытут гісторыі, гэта дзяржаўная установа. Ці мусім мы казаць пра тое, што тут людзі, прафесіяналы сваёй справы, гэта гісторыкі, якія разумеюць абсалютна добра і усведамляюць, якія працэсы зараз адбываюцца ў краіне, і ў гэтым выпадку вось дзяржаўная ідэалогія, яна вышэй за гэта стаўленне да гісторыі, да сучаснай гісторыі, на твой погляд? Ну, зразумела, не. І вельмі просты адказ, кароткі, зразумела, не. Так лічу не толькі я, так лічаць калегі, якія праявілі салідарнасць у гэтай сітуацыі. І зразумела, што мы выказваемся і як грамадзяне, і мы выказваем сваю прафесійную ацэнку і ў дачыненні да тых жа, напрыклад, нашых нацыянальных сімвалаў, што тычыцца бела-чырвона-белага сцягу. Ёсць людзі, ёсць спецыялісты, якія маюць навуковыя публікацыі па гэтай тэме, якія дасведчаныя. Вы добра іх ведаеце, яны давалі інтэрв'ю, яны пісалі заключэнні і выказвалі свой прафесійны погляд, сваю прафесійную ацэнку. Ну, вось так складваецца, чамусьці кіраўніцтва інстытута і кіраўніцтва акадэміі мае зусім іншае, супрацьлеглае спецыялістам у тэме, спецыялістам па тэме меркавання. Кацярына, на развітанне хачу запытацца, як у гісторыка, ці гісторыя беларускай мірнай рэвалюцыі пішацца, ці яна ўжо напісаная і пакуль не скончаная? Віталь, я ще не зусім добра зразумела ваше пытанне. Пытанне пра тое, што мы маем 100 дзён мірнага пратэсту. І вось кажучы на мове навукі, ці можам мы казаць, што гісторыя нашай рэвалюцыі ўжо напісаная, упісаная ў гісторыю як такавую. Ці яна яшчэ не скончаная і пішацца? Вось я маю на ўвазе гэта. Тут можна сказаць так, што яна ўжо і напісаная. Гэта тыя падзеі, якія ўжо адбыліся. Гэта тыя падзеі, якія засведчылі нас як народ, як нацыю. Вось наше жаданне свабоды, наше жаданне сваёй будучыні, наше жаданне быць нацыяй, зразумела, гэта засведчана. І зразумела, што гэта рэвалюцыя яшчэ працягваецца, і шмат яшчэ якіх падзеяў наперадзе, і шмат працы яшчэ наперадзе. Дзякуй вялікі за пазіцыю і, канешне ж, за гэтую размову. Кацярына Крывічаніна, старэйшы навуковы супрацоўнік Інстытуту гісторыі Нацыянальнай акадэміі навук, была з намі на сувязі, была нашым госцем. Дзякуй вялікі Кацярыне. Тым часам яшчэ цікавая справа, якая ў Магілёве адбывалася. Аказваецца, судзяць не толькі журналістаў, судзяць не толькі гісторыкаў, музыкаў, медыкаў, судзяць яшчэ і амапаўцаў. Праўда, што гісторыя старая, 3 гады зняволення у калоніі агульнага рэжыму, нібыта за напад на супрацоўніка міліцыі. Такі вырак атрымаў сёння былы камандзір АМАП Владзімір Шустаў. Паводле участковага Александра Шмаянкова,
10 жніўня падчас разгону акцыі пратэсту ў Магілёве былы спецназавец ударыў яго галавой у бронекамізэльку, а потым схапіў за ногі. Сам Уладзімір Шустаў віны не прызнаў, заявіў, што спатыкнуўся і, падаючы наперад, закрануў галавой участковага інспектара міліцыі, затым, спрабуючы ўтрымацца, ухапіўся за ягоныя ногі. Прысуд будзе абскарджваць. Уладзімір Шустаў служыў камандзірам аднаго з падраздзяленняў АМАП, у канцы 90-х гадоў уваходзіў у службу аховы прэзідэнта, звольніўся ў запас каля 20 гадоў таму. Суд приговорил Шустова Владимира Александровича признать виновным в насилии в отношении сотрудника органов внутренних дел в целях воспрепятствования его законной деятельности и из мести за выполнение служебной деятельности. И по статье 364 Уголовного кодекса Республики Беларусь назначить ему наказание лишения свободы сроком на 3 года с отбыванием исправительной колонии в условиях общего режима. Лучше посадить одного, чем посадить 10 человек. И эти фашисты, которые просто избивали меня, это все видно. И суд, думаете, слушал это? Он не слушает это. Он не слушает это и не будет никогда в жизни слушать. Закон. Для кого закон? Это беззаконие. Чи на такий присуд ви розлішували? Конечно, нет. Кому хочется в тюрьме сидеть. Все, извините. Паўсюль ворагі. Адна Расія і Кітай не адвярнуліся ад Беларусі, казаў сёння Лукашенко падчас адмысловай нарады ў пытаннях вонкавай палітыкі. І даручыў разабрацца МЗС з несяброўскімі Літвою ды Польшаю. Што гэтым разам прыдумае чалавек, перамогу на выбарах якога не прызнае ўвесь свет? Распытаем палітолага, аналітыка цэнтру Айсенс Андрэя Елисеева. Прывітанне. Добрый вечер. Спадару Андрэю, апошнім часам Лукашенко як быццам заігрывае з Захадам, то вось ён кажа, што Літва, Польша гэта ворагі, то потым прапаноўвае ледзь не сяброўскую, брацкую дапамогу Варшаве ў барацьбе з каронавірусам, а сёння відавочна, што вось гаворка вялася пра санкцыі і Лукашенко пытаецца ў Макея, што рабіць з Літвой і Польшай. Як бы вы гэта пракаментавалі? Лукашенко ўвесь час шукае виноватых у ситуации любой, якая складывается в Беларуси, ці то некие замежные державы, там, ці то Светлана Тихановская во всех речах повинная, ці то там белорусы, якія недооценили ягоныя заслуги. Ну, ён спрабуе выглядаць моцным палітыкам, які здатны неяк адказаць на санкцыі ЕС некімі ўзаемнымі санкцыямі, але на добры лад у Беларусі з еўразвязам-то і адносіны не вельмі склаліся. В Беларусі няма ніякага базовага пагаднення, якога можна замарозіць, няма ніякага пагаднення пра гандаль, якого можна замарозіць. Беларусь сёння фактычна сказала, што адмаўляецца ад палітычнага складніка сходняга партнёрства, пераносіць яго на экспертны ўзровень, але гэта яшчэ раней сам Еўразвяз сказаў. Тут ужо фактычна няма чым крыць. Я магу уявіць, што Беларусь можа калі толькі выйсці з пагаднення пра рэадмісію з Еўразвязам і можліва цалкам замарозіць свое дело ў сходнім партнёрстве і паменшыць дыпламатычнае прадстаўніцтва з еўразвязавым прынцыпе. Вось гэта адзіныя захады, якія засталіся. Аднак ці гэтыя захады нейкім чынам могуць укалоць заходнія краіны, у першую чаргу нашых суседзяў Польшу і Літву? Ды не надо. Беларускія ўлады перабольшваюць ступень залежнасці той самай Літвы ад Беларусі. Яны бясконца кажуць, той самы Лукашенко казаў, што як быццам бы ледзь не траціна эканомікі Літвы залежыць ад беларускага транзіта, але гэта не адпавядае рэальнасці. Таму нейкага значнага уколу эканамічнага ці палітычнага Літве і Польшы Беларусь зрабіць няздатная. Яна можа біць на нейкія такія балючыя пункты супрацоўніцтва, як, напрыклад, міграцыйная тэма, дамова пра рэадмісію, якая толькі некалькі месяцаў таму уступіла ў сілу. Вось яны могуць гэтым палохаць Еўразвяз. Але зараз у сувязі з каранавірусам і так міграцыйная плыня ледзь не спыненая. Таму нават гэтым надта не запалохаеш у гэты момант. Адначасова Александр Лукашенко сёння назваў і сваіх сяброў. Гэта, канешне, Расія і Кітай, якія не адвярнуліся ў цяжкія часы. Тут, на ваш погляд, ён не схлусіў? Тут, на мой погляд, ён, канешне, не схлусіў, бо
Кремль гэта ўвогуле адно з 3 асноўных апірышчаў ягонай улады. І калі б не было падтрымкі Кремля, дык сітуацыя б ўжо змянілася цягам гэтых стадзён кардынальна. Таму відавочна, што ён сядзіць пры ўладзе толькі дзякуючы падтрымкі Кремля, сілавому апарату і зладжанай уладнай вертыкалі. Ну і, канешне, кітайская падтрымка, але кітайская ў далёка меншай ступені, вядома. То бок параўноўваць значнасць падтрымкі, якую надае яму Кремль з кітайскай, не выпадае. Канешне ж, Расія гэта яму надзвычайнае апірышча. Кітай таксама важны, але не да такой ступені. Ну, а глядзіце, сёння вось прэс-сакратар Владзіміра Пуціна Дмітрый Пяскоў крышачку нават пажурыў беларускіх сілавікоў. Маўляў, вот такая жорсткасць, яна неапраўданая, непажаданая, толькі, праўда, калі не рыхтуецца правакацыі з боку саміх пратэстоўцаў. Вось гэтая такая загульванне ці проста это рэтрансляцыя тых жа слоў Лукашэнка, які ўжо прыкладна ў такой жа ступені выказваўся раней. Як вы лічыце? Я лічу, што гэта гульня з беларускім народам. Кремль спрабуе уседзець на 2 крэслах. Справа ў тым, што фактычна надаўшы палітычную, інфармацыйную, эканамічную падтрымку Лукашэнку, Кремль адхуліў ад сябе большасць беларусаў, якія хочуць, каб Лукашенко зышоў. І такім чынам Кремль сваімі рукамі, ён проста крытычна падрываў імідж Расіі. Я магу уяўляць, што зараз з кожным месяцам далейшага заставання Лукашенко пры ўладзе Расія будзе губляць 2-3% магу уявіць падтрымкі сярод беларусаў. І калі Лукашенко яшчэ патрымаецца год-два, то проста імідж Расіі будзе знішчаны. Вось. Ну і каб гэта неяк апярэдзіць, крамлёўскія чыноўнікі яны час ад часу робяць такія неадназначныя заявы, якія можна трактаваць нават у тым святле, што як быццам бы яны падтрымліваюць пратэстоўцаў. Тыя людзі, якія хочуць падманвацца, яны могуць знайсці у гэтых заявах нейкі такі знак салідарнасці. Але гэта проста спроба уседзець на 2 крэслах і Лукашэнку падтрымаць, і суцэльна не згубіць падтрымку беларусаў. Глядзіце, вот і ўжо і раней, як быццам бы была інфармацыя пра тое, што Кремль меў нейкія кантакты з штабам Святланы Ціхановскай, з каардынацыйнай радай. Увесь час яны это адмаўлялі, цяпер гэта нібыта пацвярджаюць, што, маўляў, нават Святлана Ціхановская з кімсьці размаўляла з кремлёўскіх чыноўнікаў. Як вы думаеце, ці ёсць увогуле нейкія такія кантакты, ці это таксама зноўку падыгрыванне публіцы? Я не бачу у публічнай прасторы дакладнай інфармацыі пра нейкія кантакты з сапраўды decision-мейкерамі кремлёўскімі. Таму тут цяжка спекуляваць на гэтую тэму. Я лічу, што, мабыць, нейкія ускосныя кантакты з людзьмі, якія маюць нейкае вельмі далёкае дачыненне да рашэння ў Крамлі, яны былі, але ж Кремль, в прынцыпе, адназначна выказваецца, і взяць калі нядаўнія выказванні Лаўрова перадусім. Абсалютна дакладна Кремль выказваецца ў падтрымку Лукашэнкі, надае яму вельмі патрэбную палітычную падтрымку, і як заявіў Лаўров, маўляў, пратэсты памяшаюцца, бо як быццам бы беларусы пераканаліся в неабходнасці канстытуцыйнай рэформы, што, канешне ж, не адпавядае рэчаіснасці. Гэта проста вельмі нахабны трук, які спрабуе падмануць, увогуле выставіць у іншым святле сітуацыю в Беларусі. Днямі таксама Лукашенко заявіў журналістам, што ён спакойна можа сабе працаваць у Расіі. Гэта, вось, на ваш погляд, зноў гульня на публіку, ці ён агаварыўся, што ўсё ж такі падумвае і можа з'ехаць туды? Я лічу, што гэта частка ягонай стратэгіі падвесіць такую віртуальную моркву. Ён, заўважце, уже некалькі разоў цягам апошніх месяцаў 2 казаў, што, маўляў, вось скора ўжо зыдзе, пакіне ўладу, і такім чынам ён спрабуе зманіпуляваць часткай беларусаў, каб яны паверылі, што, слухайце, калі Лукашенко ўжо сам скора зыдзе, можа праз які месяц, паўгода, то навошта мне ўвогуле
рызыкнули рызыкаваць, праяўляць нейкую сваю думку там, удзельнічаць у нейкіх пратэстах, нейкіх акцыях на вуліцы ці на працоўным месцы. І мне здаецца, гэта робіцца, каб просто такім чынам даверлівых людзей адрынуць ад значыць нейкіх акцый супраціву, каб яны паверылі ў гэта. І другі момант, ён у працяг гэтай фразы пра Расію сказаў, што але, маўляў, я так не магу зрабіць, бо трэба клапаціцца пра там унукаў, якім будзе пагражаць небяспека, калі я зайду. Таму гэта просто стварэнне такога вобраза чалавека, які не дзеля сябе, а дзеля іншых людзей, там сваіх сваякоў, там іншых беларусаў застаецца пры ўладзе. А гэта ўлада яму, маўляў, не патрэбная, і ён сабе можа паехаць у любую іншую краіну там працаваць. Адзіна, што ён клапаціцца пра іншых людзей, таму гэта не робіць. Ну, гэта такая маніпуляцыя. Спадар Андрэй, вось таксама хацеў бы запытацца, не так даўно выйшаў ваш артыкул адносна уздзеяння расійскай прапаганды ў Беларусі. Вы заўважылі, што ўсе гэтыя іхныя штампы прапагандысты круцяцца вакол адных і тых жа сюжэтаў, наратываў, як вы кажаце. Ці не маглі б вы агучыць вось асноўныя наратывы гэтай расійскай прапаганды у Беларусі і, канешне ж, аспрэчыць гэтыя прапагандысцкія плёткі? Ну, я не першы год займаюся тэмай прапаганды і наспела даследаванне, якое глядзіць шырока на гэты феномен і паказвае, што ў прынцыпе вось гэта бясконцае мноства прапагандысцкіх публікацый, сотні, тысячы, яны ўсе круцяцца вакол тузіна сцвярджэнняў такіх самых, гэтай сюжэтнай лініі. Я ў сваім даследаванні вось 25 такіх сюжэтных ліній ідэнтыфікую. Частка з іх датычыць менавіта Беларусі, там гісторыі мовы беларускай, частка Украіны, суседніх з Беларусю краінаў, там Польша, Балтыйскія краіны і захада, калектыўны захад. Ну і ўсё мноства гэтых артыкулаў вось можна выбраць нейкі сюжэт з тэлепраграмы, нейкай прапагандысцкай на расійскім тэлебачанні, ці нейкі артыкул на нейкім на пракрамлёўскім ресурсе. Яны ўсе адпавядаюць ці аднаму, ці камбінацыі гэтых прапагандысцкіх наратываў. Ну гэта пра тое, што, напрыклад, беларусаў як самастойнага народа не існуе, што гэта толькі частка расійскага народу, што беларуская гісторыя бясслаўная, што ва ўсіх суседніх з Беларусей краінах, апрача Расіі, кіруюць там нейкія фашысты, нацысты. Тое, што Захад імкнецца праз Беларусь нашкодзіць Расіі, што гэта ўсё вось там каляровая рэвалюцыя, каб проста падабрацца бліжэй да Расіі і так далей. Вось я такіх 25 прыводжу сюжэтных ліній, якія проста бясконца паўтараюцца і ў нейкай трохі іншай мадыфікацыі ствараюць яшчэ адзін артыкул і так далей. А ці ёсць увогуле ў беларускіх гледачоў хоць нейкі давер да гэтых наратываў? Вядома, што у часткі насельніцтва ён ёсць, і гэта залежыць ад месца жыхарства, узроста. Людзі векам там сталейшым за 50 гадоў болей успрымаюць нейкія наратывы, а моладзь меней, хаця з маіх ранейшых даследаванняў вынікае, што в прынцыпе нават моладзь, напрыклад, вельмі падатлівая на прапагандысцкія наратывы, якія датычаць Украіны. То бок заўважна, што беларуская моладзь збольшага не вядзецца на розныя антызаходнія прыдумкі і канспіралогіі, але вось па Ўкраіне, напрыклад, вельмі мала інфармацыі аб'ектыўнай. А калі браць людзей сталейшага веку, то там ўжо большая падатлівасць да наратываў розных антыпольскіх, пра тое, што, маўляў, там Польшча мае імперыялістычныя нейкія мэты і хоча захапіць Беларусь, да частка людзей успрымальная таксама да гэтага наратыва расійскага свету, пра тое, што беларусы гэта частка расійскага народу. То бок гэта, вядома, залежыць ад узроставай групы перадусім. Аднак вот мы бачым, як на акцыях пратэстах самыя пратэстоўцы сустракаюць гэтых прапагандыстаў з БТ альбо з расійскіх тэлебачанняў, часамі там плююць у іхны бок і гэтак далей. Ці разумеюць гэта ў Крамлі і сам Лукашенка, што гэтыя метады ўжо вельмі састарэлыя і на большую частку беларусаў яны не маюць нейкага шырокага ўплыву? Самае смешнае, што гэтыя прапагандысты потым гэтыя круцяць моманты, калі людзі іх абражаюць, называюць нашчадкамі Геббельса і так далей.
І гэта паказвае на іхную упэўненасць. Выглядае, што яны сапраўды думаюць, што большасць беларусаў вядзецца на гэтую прапаганду, і што яны пасмяюцца з гэтых людзей, якія выказваюць сваю незадаволенасць. Але гэта не адпавядае рэчаіснасці, і нядаўняе даследаванне, якое з'явілася на гэты конт, наконт успрымання беларусамі прапаганды, сведчыць пра тое, што катастрафічна знізіўся давер беларусаў да дзяржаўнага тэлебачання. То бок, вядома, ёсць частка беларусаў, якая пагэтуль глядзіць тэлебачанне, і для людзей сталейшага веку ў асноўным гэта нават ёсць асноўнай крыніцай інфармацыі для часткі людзей. Але яна губляе сваю значнасць, таму гэтыя старыя метады не працуюць, але выглядае, што беларускія ўлады і Крэмль гэта не да рэшты разумеюць. Хаця трэба адзначыць, што яны апошнім часам і ўсё больш працуюць з сацыяльнымі сеткамі і з тым самым тэлеграмам, то бок разам з тым яны надаюць увагу новым сродкам камунікацыі, каб і там весці сваю прапаганду. А вам дзякуй вялікі, што распавялі пра гэта і пра гэтыя наратывы. І дзякуй вялікі за размову і за тое, што развенчваеце гэтыя наратывы у вашых даследаваннях. Андрэй Елисеев быў з намі на сувязі, палітолог, аналітык цэнтру iSense. Ну а спадарства, зараз я прапаную вам усім перанесціся ў Лондан. Тут беларускі свабодны тэатра узнагародзілі вельмі прэстыжнай прэміяй Сергея Магніцкага ў намінацыі «Мужнасць пад агнём». Мастацкі кіраўнік калектыву Мікалай Халезін заявіў, што тэатр прысвячае гэтую ўзнагароду ўсім бязвінна забітым рэжымам, а таксама ўсім тым, хто сёння выходзіць на вуліцу ды змагаецца за нашу лепшую долю. Матэрыял з уручэння прэміі ўжо праз хвіліну на вашых экранах і маніторах, а я, Віталь Бабін, развітаюся з вамі. Дзякуй за ўвагу і да сустрэчы ў наступных эфірах. Беларускі свабодны тэатр, нягледзячы на надзвычайную небяспеку, ціск і пераслед, працягвае дарыць надзею. Яны патрабуюць простых рэчаў – дэмакратыі ды свабоды. Цяпер шырокая грамадскасць ведае, што адбываецца ў Беларусі ў сувязі са сфальсіфікаванымі выбарамі ды велізарнымі вулічнымі дэманстрацыямі. Але беларускі свабодны тэатр нашмат раней распачаў сваю працу дзеля таго, каб Беларусь заставалася ў памяці ды думках людзей. Еўропа мае шанец забяспечыць сябе, прынесці мір на свае межы і навокал. Сёння для людзей Беларусі, якія дэманструюць усяму свету мадэль негвалтоўнага супраціву. Для Беларусі, якая стане наймаладзейшай дэмакратыяй у Еўропе, калі мы будзем дзейнічаць разам цяпер. Жыве Беларусь! We're a Belarus Free Theater. We're a one. The world. You must stand up with Belarus. Живе Беларусь! Беларусы працягваюць лакальныя пратэсты. Улады ціснуць судамі, ды не толькі. Лукашенко пагражае еўразвязу. Галоўныя навіны аўторка падсумуем у аб'ектыве. З вами Юлія Лабанова. Добрый вечар. Усходняе партнёрства з меншым удзелам Беларусі. Лукашенко адказвае на санкцыі еўразвязу. Відавочна, што адносіны цалкам сапсаваліся, і в адрозненне, мне здаецца, ад ранейшых сітуацый, там пасля 10-го года, на гэты раз все значна больш глыбока. Просто цяпер у дзверы кватэры, дзе мы знаходзімся, пазванілі. Мы не ведаем, хто гэта. Арышт за стрым з плошчы пераменаў. Складывалось такое впечатление, что решение заранее вынесено.
Без ацяплення і воды. Авария ў Новой Боровой ці помста пратэстнаму району. Очевидно, есть проблема, но почему-то ее не решают. И по какой причине, то есть нам никто ничего не говорит. Новы віток канфлікту Александра Лукашэнкі з Захадам. Беларусь абвесціла пра зніжэнне ўзроўню ўдзелу ў ініцыятыве ўсходняе партнёрства. Гэтаксама ўлады паабяцалі адказаць санкцыямі краінам Еўразвязу і Канадзе. Падрабязней пра акалічнасці паседжання Лукашэнкі ў пытаннях вонкавай палітыкі Ярослаў Сцешык. Пасля выбараў Беларусь ператварылася ў тэатр чужых ваенных дзеянняў, стала аб'ектам непрыкрытай агрэсіі знешніх сілаў. Дапамаглі толькі Расія і Кітай. А вось пазіцыя Польшчы ды Літвы можа перакрэсліць усе дасягненні гадоў супрацы. Такія заявы зрабіў сёння Александр Лукашенко, сабраўшы ў сваім палацы спецнараду ў знешняй палітыцы. Лукашенко загадаў Міністэрству замежных справаў задзейнічаць патэнцыял міжнародных арганізацыяў для абароны сваіх інтарэсаў. Уладзімір Макей заявіў, што Беларусь зніжае ўзровень удзелу ў ініцыятыве «Усходняе партнёрства» да экспертнага. Значыць, на саміты больш не будуць ездзіць міністры ды кіраўнікі ведомстваў. Дзеянні нашых партнёраў не пакідаюць нам нічога іншага, акрамя як адэкватна рэагаваць на гэтыя негатыўныя крокі адносна Беларусі. Не мы былі ініцыятарамі гэтых крокаў. Мы толькі адэкватна рэагуем на тыя негатыўныя заявы і канкрэтныя дзеянні нашых заходніх партнёраў, звязаныя з умяшаннем ва ўнутраныя справы Беларусі. Усходняе партнёрства – праект супрацы Еўразвязу з 6 постсавецкімі краінамі для развіцця дэмакратыі ды бяспекі ў палітыцы, гаспадарцы і энергетыцы. Для Беларусі гэта перадусім дзясяткі і сотні мільёнаў еўраў мікрафінансавання і дапамогі ў медыцыне, адукацыі, экалогіі ды гэтак далей. Але пагрозы Менску спыніць дыялог не спрацуюць, падкрэсліваюць у Брусэлі. Улады Беларусі замест гэтага мусяць насамрэч задумацца, як спыніць рэпрэсіі супраць уласнага насельніцтва і запусціць паўнавартасны нацыянальны дыялог пра выхад з сітуацыі. А дыялог між Еўразвязам і ўладамі Беларусі раней ужо быў зніжаны да экспертнага ўзроўню. У чацвер пытанне стасункаў з Беларусю разгледзяць на саміце міністраў замежных справаў дзяржаваў Еўразвязу. Гаворка пойдзе і пра ўзмацненне санкцыяў за забойствы, катаванні і збіццё мірных грамадзянаў. Цяпер у аб'яднанай Еўропе ясна ўспрымаюць Лукашэнку як узурпатара і нелегітымнага кіраўніка Беларусі, падкрэслівае Віталь Цыганкоў. А саюзнікі Лукашэнкі толькі на ўсходзе. В дадзеным выпадку мы можам ужыць тую рэдкую фармулёўку, калі Лукашенко кажа правду. В тым сэнсе, што Расія і Кітай сапраўды яму палітычна дапамаглі, прызнаўшы ягоную так званую перамогу на выбарах. Вось. Ну а потым, калі казаць канкрэтней пра Расію, яшчэ Пуцін заяўляў пра тыя часткі, там рэзервы, якія нібыта выйшлі да мяжы з Беларусі, гатовы аказаць дапамогу Беларусі, калі там будуць беспарадкі. Але гэтая падтрымка не бясплатная, мяркуе эксперт. Расія хацела, каб за то, што яна яго падтрымала, Лукашенко быў іх не з патрахамі, без всякіх агаворак, без всякіх прэтэнзій на нейкую самастойную ролю, проста як расійская правінцыя. А што думаюць самі беларусы? У Путина есть свои планы на нас. То есть Лукашенко еще давно влез в всю эту кредитную яму, кредитную историю с Путиным. Вот. Но отдавать, понятно, нам нечем пока что, поэтому Путин вот старается как-то оказывать давление политическое другими методами, засылая сюда своих пропагандистов. У них схожие, как это сказать, манеры правления и давления на людей. Они как правая и левая рука. Наверное, Путин хочет нашу территорию к себе каким-то образом присоединить. Но, насколько я знаю, и лично я, все белорусы против вхождения в состав Российской Федерации. І нават сам Лукашенко сёння паскардзіўся, што за гандаль з Еўразвязам на яго ціснуць расійскія СМІ. Ярослаў Сцешык, Белсат. Ціск на незалежныя медыі трывае. Сёння арыштамі і штрафамі пакаралі адразу некалькіх журналістаў у Менску ды Віцебску. Сярод іх нашыя калегі Кацярына Андрэева, Дар'я Чульцова, Алена Шабуня. А газета «Народная воля» паінфармавала чытачоў, што пакуль не можа выходзіць у папяровым выглядзе. Працягне Ігар Станкевіч.
Па 7 сотняў арышту журналісткам Кацярыне Андрэевай Дар'і Чульцовай за непадпарадкаванне міліцыянтам і ўдзел у несанкцыянаванай акцыі памяці аб забітым Раману Бандарэнку. Суддзі Кастрычніцкага раёну Менску Алена Жывіца і Вольга Няборская не звярнулі ўвагу на паказанні сведкі, гаспадара кватэры на плошчы Пераменаў, адкуль у нядзелю журналісткі вялі рэпартаж. Ён сведчыў, што дзяўчыны з кватэры не выходзілі. Адвокаты предоставили суду ходатайніцтва, каб у матэрыялы справы былі далучаныя відэа з камераў відэаназірання, дзе зафіксавана, як нашых дзяўчатак выводзяць з кватэры, і яны едуць на ліфце, што яны не былі на вуліцы, як напісана ў пратаколе, што яны не прымалі ўдзелу ні ў якім мітынгу. Для журналісткі Белсату Кацярыны Андрэевай гэта ўжо 5-е затрыманне сёлета. Адвакаты дамагліся выклікання міліцыянта ў якасці сведкі, але ягоныя адказы не адпавядалі рэчаіснасці. Это очень мало подает профессионализмом со стороны судебной власти. Но мы имеем то, что имеем. 7 суток, и, наверное, в нынешней ситуации можно радоваться, что 7, а могло быть и больше. За ўдзел у нядзельным пікетаванні на праспекце Пушкіна суддзя Маскоўскага раёна Вольга Малашенка асудзіла на 15 сотняў фотакарэспандэнта Белапану Андрэя Шаўлюгу. Журналіста затрымалі з калегамі ў нумару гатэлю «Арбіта», адкуль ён вёў фота-відэафіксацыю, выконваючы свае прафесійныя абавязкі. А ў Віцебску за сюжэт пра выгнанне ксяндза Ежы Вілька з вёскі Варапаева асудзілі журналістку Белсату Алену Шабуню. В административном правонарушении суд усматривает действия Шабуни Елены Алексеевны в состав правонарушения, предусмотренного частью 2 статьи 22.9 Кодекса Республики Беларусь об административных правонарушениях, на основании санкциообразной статьи привлекает к административному взысканию в виде штрафа в размере 35 базовых величин, что составляет 945 рублей. Падчас перапынку суддзя попрасіла міліцыянта ўнесці змены ў пратакол правапарушэння. Такіх момантаў яшчэ не было, каб пратаколы змяняліся падчас судовага працэсу. Што гэта было, як гэта можна назваць, вот такія моманты ў мяне няма ні разумення, ні слоў няма. Проста ад таго, што мяне абурае вельмі. Зазнала ціск і газета «Народная воля». Яна часова не будзе выходзіць на паперы. Пра гэта паведамляе рэдакцыя. Па змове расійскай беларускай уладаў маскоўская друкарня скасавала з газетаю дамову аб выданні. А на мінулым тыдні ўвесь наклад газеты сканфіскавалі сілавікі. Ігор Станкевіч, Белсат. 3 гады зняволення ў калоніі агульнага рэжыму за напад на супрацоўніка міліцыі. Такі прысуд атрымаў былы амапавец Уладзімір Шустаў. Прэцэдэнт адбыўся 10 жніўня ў Магілёве падчас разгону сілавікамі акцыі пратэсту. Лучше посадить одного, чем посадить 10 человек. И эти фашисты, которые просто избивали меня, это все видно. И суд, думаете, слушал это? Он не слушает это. Годом, пожалуйста. Он не слушает это и не будет никогда жить не слушать. Закон. Вы слышите? Для кого закон? Все, это беззаконие. Паводле Шустава ён спатыкнуўся і, падаючы наперад, закрануў галавой участковага інспектара міліцыі Александра Шмаянкова. Затым, спрабуючы ўтрымацца, ухапіўся за ягоныя ногі. Са словаў жа міліцыянта, Шустаў нечакана ударыў яго галавой у бронекамізэльку, а потым захапіў рукамі ногі. Гэта і стала прычынай крымінальнай справы. Віны Уладзімір Шустаў не прызнае і прысуд будзе абскарджваць. Уладзімір Шустаў служыў камандзірам аднаго з падраздзяленняў АМАПу. У канцы 90-х гадоў уваходзіў у службу аховы прэзідэнта. Звольніўся ў запас каля 20 гадоў таму. Адказ уладам на сотні ды арышты. Для больш як 4 дзесяткаў удзельнікаў стачкі «Беларусь-Калію» новыя імёны ў спісе страйкоўцаў. Штодня да забастоўкі далучаюцца работнікі розных сфераў па ўсёй Беларусі. Паралельна ўзмацняецца сетка незалежных прафсаюзаў. Дзяржава ж пасля рэпрэсіўнага апарату пачала фармаваць групы даносчыкаў. Пра супрацьстаянне ў арганізацыях краіны Юлія Цальпук. Далучаюся да стачкі па палітычных матывах. Чарговая 35-я заява пра падтрыманне стачкам у горадні Азот лягла на стол гендырэктара прадпрыемства. Андрэя Баканаўскаса на гэты крок падштурхнула. Смерць Рамана Бандарэнкі і тое, што пасля гэтага было у нас у Гродні у нядзелю разгон гэтай мірны мітынг.
Стачкамі краіны колькасна растуць. Аб'яднаныя патрабаваннямі вызвалення палітычных вязняў, адстаўкі Лукашэнкі, спынення гвалту і пакарання адказных за яго. Да стачкі на беларускім металургічным заводзе далучылася спецыялістка з 31-гадовым стажам Ларыса Шанюк. Назіраючы за здзекамі сілавікоў, жанчына перанесла інсульт і больш не можа глядзець на гэты гвалт. Кажа, што з прыхільнікамі перамен на прадпрыемстве пачалі уціхую разбірацца. Уже не знаешь, от кого чего ожидать. Уже организовывают каких-то дружинников, которые бы уже как-то или фиксировали, или докладывали втихаря от человека, что он там что-то высказал. Пра вярбоўку працаўнікоў прадпрыемстваў у даносчыкі яшчэ не чуў кіраўнік Беларускага кангрэсу дэмакратычных прафсаюзаў. У складзе вялікай групы Александр Ярашук працуе над развіццём сеткі незалежных прафсаюзаў. Сапраўдны інструмент абароны правапрацоўных в самых розных формах, тым ліку і такіх жорсткіх, як страйкі, можа быць толькі там, дзе створаны незалежныя прафсаюзы. Это абсолютно бясспрэчна. Шмат хто з беларусаў абдумваў, ці далучыцца да стачак і страйкаў. Высновы розныя. Они выйдут на забастовки. Да, они кого-то поддержат, они кому-то скажут свое мнение, но в то же время сами себе невозможно сделают хуже. Надо как-то другие находить пути. А то, что они там выйдут и покричать на улице, ничего не изменится. Я работаю энергетиком, у нас забастовки запрещены, но по мере сил мы поддерживаем бастующих. Да пашырэння геаграфіі стачак апроч палітыкаў і адмысловых фондаў заклікаюць таксама землякі з замежжа. Не обслуживайте ОМОН, внутренние войска и прочих силовиков. Они кормятся за счет вас. Почему у вас зарплата 500 рублей, а сейчас у ОМОНовца зарплата 6 тысяч рублей? Стачкоўцам і асобам, якія выязджаюць на заробкі за мяжу, Лукашенко пагражае. Уехал, назад не вернешься. Вось толькі хто будзе працаваць замест іх. Да прыкладу, незаконна звольненых у першыя дні стачкі на горадні Азот заменіць складана. Сярод іх большасць гэта тэхналагічны персанал. Гэта персанал, які нельга так хутка замяніць. Таму што любы чалавек, які прыходзіць з вуліцы на прадпрыемства да нас, павінен адстажыравацца паўгода. Пра падобную праблему нам кажуць у стачкамах на кожным прадпрыемстве. Юлія Цяльпук, Белсат. У Менску цягам тыдня збіраюцца навесці ўзорны парадак, распарадзіўся Александр Лукашенко. Следам ягоны памочнік па сталіцы Александр Барсукоў прыгразіў крымінальнай адказнасцю тым, хто будзе перашкаджаць наводзіць парадак. Хочу папярэдзіць грамадзянаў, ніхто ні з кім цырымоніцца не будзе. Час угавораў скончаны. Камунальныя службы будуць прабіраць усё, што нанеслі, і побач будуць заставацца супрацоўнікі міліцыі. Любое ўмяшанне ў іх дзеянні цягне не толькі адміністратыўную, але і крымінальную адказнасць. Паводле Барсукова навесці парадак просяць самыя меншукі. Маўляў, у гарвыканкам, раённая адміністрацыя ды міліцыю паступае маса зваротаў. Тых, хто, цытата, нешта ўсталёўвае ў дварах, былы намеснік міністра ўнутраных справаў назваў вандаламі. У нядзелю сілавікі разам з камунальнымі службамі ліквідавалі народны мемарыял забітаму Раману Бандарэнку ў Менскім двары ў раёне вуліцы Чарвякова, больш вядомым як плошча пераменаў. Да гэтага сілавікі разагналі акцыю памяці Бандарэнку і затрымалі сотні ўдзельнікаў. Прыблізна 15 тысяч менчукоў, гэта жыхары сталічнага мікрараёну Новая Баравая, ўжо трэці дзень не маюць вады. Участкі жыльцоў адсутнічала і ацяпленне. Праблему пераказалі Лукашэнку, той паабяцаў узяць сітуацыю пад свой кантроль. Толькі вось мясцовыя жыхары упэўненыя. Камунальныя нязручнасці – гэта помста ўладаў за актыўную грамадзянскую пазіцыю. Падрабязней Наста Каханович. Да нету воды, нету. Трэці дзень без вады ў жыхаркі новага сталічнага мікрараёну Веры. Апошні раз вода лілася з крана яшчэ ў нядзелю. 4 включили на пару часов. Мы успели, мы были дома, мы успели там посуду помыть, постирать, что-то минимально сделать. Как-то нормально было. А в понедельник все, да, то есть... Ваду дзяўчына бярэ з 5-літровых бутэлек. Памыцца і папраць рэчы запрашаюць знаёмыя і сябры з суседніх раёнаў. У соседей позитивно, то есть мы там не сдадимся. Там говорят же, поговаривают, что
якобы условия снять флаги, но никто снимать не собирается. Новая Баравая за некалькі месяцаў займела рэпутацыю пратэставага мікрараёну, сцягі, стужкі, канцэрты. Акрамя таго, паводле пратаколаў 2 мясцовых выбарчых участкаў афіцыйна тут перамагла Святлана Тихановская. Цяпер у раёне стаіць некалькі цыстэрнаў з вадой. Увесь час да іх ідуць людзі. Муж ходил, а тут вот мне пришлось, потому что муж поехал по делам, и вот пришлось, раза 3 хожу, вот, потому что детей нету, дети в садике, поэтому нам особо с ним двоим покушать приготовить чуть-чуть, так. Адмыслоўцы кампаніі «А100 Комфорт» расказалі, што ў калодзежы каля ўезду ў Новую Баравую ў трубах няма вентыля. Гэта азначае, што ваду перакрылі адмыслова. Вентили, закручивающиеся, откручивающиеся, они просто так не слетают. То есть их руками откручивают, закручивают. Они для этого приспособлены. Его не может сорвать давлением. Если это давление, то там, в этом помещении, где идут трубы, там бы уже давным-давно была вода. У Менскім вадаканале паведамілі, што бяруць пробы вады, і як толькі атрымаюць станоўчыя вынікі лабараторнай праверкі, вернецца і водазабеспячэнне. Тым часам у тэлеграме менчукі стварылі некалькі суполак для дапамогі жыхарам раёну. У самай вялікай уже больш за 17 тысячаў чалавек і сотні прапановаў прытуліць жыхароў раёну. Менчукі таксама прывозяць у раён бутэлькі з вадой. Как летом все минчане организовались, самоорганизовались и помогали друг другу, так и сейчас нужно делать то же самое. Потому как в такую ситуацию может попасть любой житель, любой район. И мы должны показать, что мы сплоченные и готовы помогать друг другу. Набліжаны да Лукашэнкі тэлеграм-канал «Пул першага» паведаміў. Кіраўнік краіны даручыў Наталлі Качанавай і былому намесніку міністра ўнутраных справаў Барсукову пракантраляваць сітуацыю з вадой у раёне. А беларускія праваабаронцы бачаць у падзеях палітычны кантэкст. Беларускі Хельсінскі камітэт звярнуўся да спецдакладчыка ААН па пітной вадзе якраз у кантэксце таго, што право на чистую воду это сегодня разглядается как частка ААНовского стандарта, это значит стандарта, который принят нашей краиной. Адна з рэзалюцыяў Генеральнай асамблеі ААН абавязвае дзяржаў прыкладаць усе намаганні ў забеспячэнні свабоднага доступу да вады і санітарыі для ўсіх без выключэння. Наста Каханович, Белсат. У розны час адну з галоўных роляў у рэвалюцыях адыгрывалі студэнты. Рухавіком беларускіх пратэстаў амаль адразу таксама сталіся навучэнцы каледжаў і ВНУ. За выказванне грамадскай пазіцыі шмат хто прайшоў праз адлічэнне, запалохванне, арышты і штрафы. Пра нязломны дух моладзі ў Міжнародны дзень студэнта распавядзе Алена Дубовік. Былая студэнтка Аміра цяпер спявае тут кожны дзень. У кастрычніку яе адлічылі з універсітэту культуры і мастацтваў. Яна страціла магчымасць і навучацца, і атрымліваць павышаную стипендию. По официальным причинам я отчислена за грубое нарушение распорядка университета. На деле первое слово о моем отчислении было после моего содержания в Окрестино на 5 суток. И точка была поставлена после акции в универе, где мы разговаривали с ректором. Аміру затрымалі падчас выступу ў пераходзе. Пра адлічэнне яна даведалася, калі не спрацаваў пропуск. Але пасля заявы ў Лукашэнкі аб неабходнасці вярнуць адлічаных студэнтаў Аміры патэлефанавалі з універсітэту. На вопрос, при каких условиях нас вернуть, ничего не было отвечено, но тем не менее это воспринялось как неправильный ответ. И позвонили в первую очередь тем, кто сразу согласился, что да, я исправлюсь, я был виноват, я не прав. Вот. Им звонили, остальных на потом оставили уже. Аміра дагэтуль чакае званка з ВНУ, але вяртацца на любых умовах не гатовая. За час пратэстаў адлічылі каля 300 студэнтаў. Колькі ж адноўленых і тых, хто выехаў за мяжу, невядома. Дмітрый з'ехаў, баючыся крымінальнага пераследу. Я знал, что меня отчислят. Вопрос только по какой причине. Посмеют ли они написать то, что отчислен по политическим причинам, за гражданскую позицию, либо что-то придумывают. В итоге сослались на то, что я пропустил более 30 суток занятий. 38 дзён хлопец правёў у изолятары ў Жодзіне, але універсітэты не лічаць арышт важкай прычынай для пропускаў. Дмітрый хоча вярнуцца ў Беларусь. Конечно, сразу же, как этот ничтожный режим падает, я
первым делом я бросаю все, что тут есть, и приезжаю в страну. Шмат хто са студэнтаў, якія працягваюць навучацца, распавядаюць пра ціск з боку кіраўніцтва ВНУ за выказванне палітычнай пазіцыі, але ціснуць не на ўсіх. Активисты БРСМ, во-первых. Второе, это, девочка на, я не знаю, как называется эта должность, председательница профсоюза, правкома в университете. Вот. Такие. Но они в основном никак свою активную позицию не показывают в университете, они просто тихо сидят. Пратэставыя акцыі ў беларускіх універсітэтах праходзяць рэгулярна. Сёння моладзь выйшла таксама нагадаць, што сёлета Дзень студэнта не свята, а дзень памяти и солидарности. Студент – это, наверное, еще последнее живое и активное, что осталось в университете. Потому что преподаватели находятся на достаточно бесправном положении. Пры гэтым усплёск студэнцкай актыўнасці выкладчыца не звязвае з цікавасцю да палітыкі. Прычына ў тым, што знікла пачуццё бяспекі. Паводле яе, крызіс вышэйшай школы толькі паглыбляецца. Готовы ли будут студенты, то есть абитуриенты, поступать в вуз, который так легко и прекрасно отчисляет своих студентов, причем очень многих действительно лучших студентов? Адзінае, што застаецца адлічаным студэнтам, якія не з'ехалі з Беларусі, знаходзіць спосаб зарабляць грошы ды спадзявацца, што адукацыя ў роднай краіне ім будзе даступная. Алена Дубовік, Белсат. За гвалт супраць народу Беларусі давядзецца ўстаць перад судом у любым выпадку. Чаму адказнасці не пазбегнуць і які лёс чакае тых, хто аддаваў і выконваў злачынныя загады? Пра гэта ў размове дня распавёў намеснік старшыні праваабарончага цэнтру «Вясна» Валянцін Стэфановіч. Глядзіце адразу пасля аб'ектыву. На гэтым у мяне для вас уся інфармацыя. За іншымі навінамі сачыце таксама ў нашым тэлеграм-канале «Белсат». Усяго добрага.